Другая частка нашага расследавання. За ўдзел у пратэстах 2020 года затрымалі маладога лекара Уладзіслава Абушэнка. Ці уладкуецца ён пасля гэтага на працу? Пытанне. У кожнай больніцы ёсць КДБшнік, які сочыць за бяспекаю і кадрамі. Вясною 2021 года гэтай пасады яшчэ не было. І палітычнымі звальненнямі займаліся галоўныя лекары. Пра гэта сведчаць запісы тэлефонных размоваў чыноўнікаў Мінаховы здароўя, пазычаныя беларускімі кіберпартызанамі ў базе дэпартаменту аператыўна-вышукавай дзейнасці. Мы пакажам, як чыноўнікі Міністэрства аховы здароўя распараджаліся кадрамі, якіх катастрафічна не ставала на другой хвалі пандэміі. Спадзяюся, Александр Рыгорович, праграма «Тыдзень» стане вашою любімаю. Нам ёсць што паказаць. Добрага прагляду другой часткі эксклюзіўнага расследавання Белсату. Юлія Цяльпук. Сакавік-красавік 2021 года. Ковідныя аддзяленні перапоўненыя хворымі, статыстычна даходзіць нават да 1000 новых выпадкаў на сотні. Лекары і медперсанал працуюць у 2 змены, кадраў не стае. Намесніца галоўнага ўпраўлення Міністэрства аховы здароўя Менскай вобласці Наталья Баярская намагаецца, але не ў стане задаволіць патрэбы рэгіёнаў. Вы же видите, что и численность врачей уменьшается. Все время кадровой есть проблема. Но кабинет открыть и дать врача, вот это можно сегодня и сейчас. Потому что все... К сожалению, не буду вам ничего говорить по этому. Я понимаю, поэтому я вас просто чисто по-граждански, по-человечески. Большую частку лекараў і грошай кінулі на змаганне з ковідам, але за пацыентамі ў іншых аддзяленнях і самымі палатамі таксама некаму трэба глядзець. У траўні белыя халаты апублікавалі здымкі ад чытача. Цвіль у дзіцячых палатах Мар'інагорскай цэнтральнай раённай больніцы. Скаргі, што прыбіраюць там намінальна, а вокны ў туалетах закручаныя шрубамі. Праз тыдзень у аддзяленне завітала праверка ў асобе прокурора. Таким образом, да, явилась прокуратура сюда. Каким образом? Обычно, Людмила Владимировна, если для вас это секрет, то я вам расскажу. Любая публикация на оппозиционных телеграм-каналах считывается прокуратурой. Любая. В одном случае они верят информацию, которую предоставляем мы, в других случаях выходят и смотрят сами. Он пошел перепроверять факты, которые опубликованы. Плесени он не нашел, но нашел другое. Так случилось, что в этот день у вас забила канализацию. Так случилось, что в этот день были неухоженные дети, с его слов. Наталья Баярская констатавала, што усе атрымаюць за тое, што не даглядзелі. Але хто атрымае за наступствы лукашэнкаўскага візіту ў Маладзечанскую цэнтральную раённую больніцу, які адбыўся напярэдадні? Сначала расширится участок сердца, а потом тоже стенд будет проведен, стенд раскроется и кровоток по данному сосуду восстановится. Пакуль чыноўнікі разглядалі абсталяванне, спынілася сапраўднае чалавечае сэрца. Вынікае з інфармацыі, якую атрымаў тэлеграм-канал «Белыя халаты». Практычна ўвесь персанал пад кантролем сілавікоў ізалявалі ў кабінетах без права перамяшацца па шпіталі. Гэта прывяло да трагічнага эпізоду. У аддзяленні кардыялогіі ўзнікла экстранная сітуацыя. Тэрмінова выклікалі рэаніматолага. Доктара не прапусцілі сілавікі. У такіх сітуацыях лік можа ісці на хвіліны. На жаль, пацыента ўратаваць не ўдалося. У гэтым выпадку прокуратура справай не зацікавілася. Міністэрства ж запэўніла, што рэаніматолагу не заміналі працаваць, хоць жыцця пацыенткі ўратаваць не ўдалося. І што тэлеграм-канал апазіцыйных медыкаў адмыслова распускае палітызаваныя плёткі. Каб спыніць выцекі інфармацыі ў незалежныя медыі, спецслужбы палявалі на патэнцыйных інфарматараў. Ды і агулам на медыкаў, якія бралі ўдзел у акцыях супраць гвалту ці далучаліся да незалежных прафсаюзаў. Даш, вот эти люди, это которые был организован оппозиционный альтернативный профсоюз «Панацея». Вот они вступили в этот профсоюз. С ними провести беседу. Если они тихие, исполнительные и отказываются от этих идей, ради бога, пусть работают. Ага, я поняла. Провести профилактическую беседу. Если нет, они не понимают, в таком случае такие люди не могут у нас работать.
Панацея паўстала 22 сакавіка 21 года як галінавая прафсаюзная арганізацыя медыкаў у складзе ўжо дзейнага свабоднага прафсаюзу беларускага. Старшыня новай арганізацыі лекар Станіслаў Салавей мяркуе, што ў тую ж ноч спецслужбы дабраліся да офісу прафсаюза і да дакументаў з прозвішчамі чальцоў панацеі. Уже когда мы опубличили, что мы создались, уже на завтра были разговоры и четко были списки, кто действительно туда вступил. Особенный момент в том, что изучали фамилии тех, кто не был в самом, то есть кто участвовал в выдвижении делегатов на мероприятие от своей больницы, но сам там не был, фамилии его там не звучало, а человеку сказали «здравствуйте». Паводле гэтых спісаў галоўныя лекары выклікалі падначаленых на дыван. Станіслаў Салавей, як і многія іншыя, запісаў размову на дыктафон. Будучи уволены по мотивам, изложенным в декрете номер 5, работник не имеет права занимать больше государственные должности. Я против насилия. Я считаю, что выборы сфальсифицированы. Звальнялі і потым не бралі на працу ў іншыя установы асобаў, якія адбылі сотні за пратэсты. Асабліва, калі вялося пра выкарыстанне бел-чырвона-белай сімволікі. Рашэнні прымалі наступным чынам. Мой вышел на работу, как его, ты забыл. Это кто такой? Программист, которого на сутки закрыли. Да-да-да. 30 дней его там продержали. Но сейчас я с ним еще сегодня за целый день, понедельник, день тяжелый, не встретился. В коридоре ждет решения моего. До свидания. Ну, основание какое на воздержание? Это обычное хулиганство или есть... Нет, судя по всему, БЧБ. Ну, я думаю, что да. Я понял. Каб ніхто з іншадумцаў не увільнуў ад адказнасці, у траўні рэжым надзеў белыя халаты на чекістаў. Наталья Владимировна, значит, вас в Минской областной клинической больнице необходимо ввести должность замдиректора по организационной... главврача, получается, по организационной кадровой работе. Опаньки, по организационно-кадровой работе. Так. Да, значит, это не обсуждается. Я так понимаю, кандидат у вас тоже уже есть, да? Ну, это не у нас кандидат, это все... Ну, я понятно, но он есть. Да, конечно, будут. Вот, пока не знаю их, но... Понятно, Ольга Николаевна. На той час плынь звальненняў і адставак ужо набрала маштаб. На графіку бачым чысты адток медыкаў за студзень 21 года. 700 асобаў, што ўдвая больш, чымся ў студзені 20-го, і непараўнальна з мінімальным адтокам у 16-18 годах. Чорны спіс медыкаў спецслужбы перадалі ў міністэрства, якое зацвярджала кадравыя назначэнні і ў дзяржаўным, і ў прыватным сектарах. Там уже не смотрели на должности, на опыт, на там, твою какую-то выслугу лет, на то, насколько ты уникальный специалист. Увольняли вообще всех, зачищали, то есть вплоть до того, что увольняли уникальных специалистов, и закрывались даже целые отделения в больницах в силу того, что отсутствовали специалисты из-за того, что их уволили и по политическим мотивам. Сапраўднае злачынства, як, напрыклад, хабарніцтва, не нішчылі лекарам кар'ернай сцежкі. Праз тэлефон Вольга Калюпанова, загадчыца аддзелу кадраў Мінаховы здароўя, спачатку просіць Баярскую даслаць інфармацыю аб палітычных кадрах, а потым аб адпускніках, лекарах, якіх датэрмінова адпусцілі з калоніі. Завтра пусть подготовит, может быть, тогда Наталья Георгиевна или ваши просто отпишутся Барсамян и эти самые. По нашим отпускникам, скажем так, мне надо информация, что принят на работу Белецкий и в какую должность. Мне надо информация, что принят на работу Лосицкий. Мне до 25-го в Салмин отчитываться. Александр Бялецкі, былы кіраўнік РНПЦ траўматалогіі і артапедыі і былы намеснік міністра Ігар Ласіцкі трапілі за краты ў межах так званай справы медыкаў. А гэта ролік падрыхтаваны ў той час белымі халатамі да дня медыка. Патрабавалі выпусціць за кратаў і аднавіць на працы лекараў, затрыманых за грамадскую пазіцыю. Апублікавалі таксама спіс загінулых падчас змагання з пандэміяй медычных работнікаў, які налічваў 193 асобы. А якую інфармацыю рыхтавала Мінздароўя да прафесійнага свята? Размаўляюць муж з жонкаю.
Дим, скажи, пожалуйста, кто у тебя хороший реаниматолог, кто вот часто выезжает на вызовы на районы, спасает людей? У меня много таких, у меня все ездят на вызовы. Все у тебя ездят, ну а самые лучшие? Нужен кандидат на награду за спасение во имя жизни. Ну, Грицук Жанна Ростиславовна. Грицук? Ну, Дмитроченко есть еще. Дмитроченко? Ну. Угу. Ясно. А как они вообще по взглядам? Дмитроченко наших. Наш, ладно, хорошо. Дмитроченко наш Грицук? точно. Ну, Грицук она... Нейтральная. Нейтральная. У выніку не ўзнагародзілі ніводнага дастойнага лекара, у лаяльнасці якога сумняваліся. У рэгіёнах стаўкі былі вышэйшыя. Главным врачам в первую очередь они беспокоились не о коллегах, что они беспокоились, чтобы они остались главными врачами в первую очередь. Особенно это касалось небольших обычных больниц, поэтому там были более свирепые репрессии. Імкненне ўтрымацца на пасадах адметнае для служак лукашэнкаўскага рэжыму. Каб не атрымаць за тое, што было зроблена ці не было, даводзіцца хітрыць і сярод сваіх. Гэтак абмяркоўвалі ці паведамляць дрэнныя навіны Александру Хаджаеву ў дзень, калі той пакідаў галоўнае ўпраўленне арганізацыі меддапамогі, каб зрабіцца галоўным псіхіятрам міністэрства. Вы мне отправили тут новости. Похоже, надо на республику сообщать. На республику сообщено. От Александрова я получил эту статью, это было где-то около 5. Вот. И я тогда ему позвонил и сказал: Алексей Алексеевич, звоните Хаджаеву. Он говорит: а зачем? Я говорю: слышите, вот я уже себя в голове сложил. Он говорит: так Хаджаев сегодня последний день. Я говорю: тем более. Если будет потом кто-то кого-то спрашивать, что не доложили, извините, ребята, мы доложили. Хаджаев главный психиатр Минздрава. Все, какие к нам вопросы? А то, что Хаджаев дальше не доложит никому, будучи, так сказать, уже одной ногой там, так это ж не наши проблемы. Пры Александры Хаджаеве на пасадзе кіраўніка РНПЦ псіхічнага здароўя больш чым паўсотні працаўнікоў унеслі ў спіс ненадзейных і падверглі палітычным рэпрэсіям, што, безумоўна, дапамагло прабіцца ў міністры. Естественно, что эпопея началась не с вас, идет замена, ротация. Прозвішчы тых, хто спрычыніўся да рэпрэсіяў, не застануцца ў таямніцы. Белпол дапамагае нам ідэнтыфікаваць асобаў, што фігуруюць на здабытых кіберпартызанамі міліцэйскіх праслухоўках. Доверие нашай медицине. Многія чыноўнікі і кіраўнікі арганізацыяў ведаюць, што іх могуць праслухоўваць і прымаюць правілы гульні. Іншыя шмат хто, так мовіць, і не думае, што яго праслухоўваюць вось менавіта так профессионально. Чему? Потому что лічыць сябе не настолько важным для той сістэмы, а лічыць, што тое, аб чым яны размаўляюць, з кім яны размаўляюць, не прадстаўляе аніякай цікавасці, таму што гэта нейкія дробязі. У першай частцы расследавання мы паказалі, як медычная галіна на пару з прапагандыстамі хлусіла пра рэальны стан пандэміі і ў той жа час забяспечвала чыноўнікаў вакцынаю. Лукашенко, дзеля спакою якога службы збіраюць кампрамат на чынавенства, у адказ прызнаў, што не можа схаваць гэтыя архівы ад народу. Страшная проблема. Несмотря на принимаемые меры, продолжаются взломы государственных информационных ресурсов. І робяцца дастаяннем людзей доказы злачыннасці кожнага вінціка ягонай сістэмы. Калі вярнуцца да беларускай галіны аховы здароўя, маладым спецыялістам варта ведаць, хто і як будзе распаражацца іхнымі, нават непалітычнымі правамі. Наш фельдшер записался к вам на прием в 8 часов. Мы информацию только отправили, но я просто хочу немножко ситуацию прояснить. Человек хочет, в общем-то, работать на скорой помощи и не хочет работать на районе. С ним работаем, никто ему ничего не запрещает. Я сама лично с ним беседовала в плане том, что работать надо везде, и на скорой помощи, и в больнице, конечно, и еще где-то, и выполнять, извините, нормативные документы, распоряжения, И, в принципе, работа есть работа. И там хочу, не хочу, это никому не интересно. Все расскажут, я думаю, не отпускать. В общем, не отпускать. Честно говоря, вот раз уже вот так, я согласна уже даже от жалоб, но пускай работает там, где, извините, ему
Прымусовае размеркаванне і праца там, дзе не падабаецца, доля шараговых выпускнікоў і маладых спецыялістаў, але не чынавенскіх дзяцей. Наталья Боярская распавядае пра планы сына і нявесткі. Егору нормально. Он сказал, я поеду на деревню. Ну, и он начал. Короче, он не пойдет. А на деревню в амбулаторию, в смысле? Да. Реаниматолога он собирается становиться? Да, конечно. Это мечта у него так и остается, да. Понятно. Да, но он сказал, я ни хера, я в поликлинике в Боровлянах работать не буду, я поеду на село. Ну, правильно, имеет розум. Да, вот, ну все. А Лера, гляжу, уже хочет сдать на категорию и посмотреть в частный центр. Потому что в наших поликлиниках вольтанешься тут с этой всей. Вот и все. Принимать такое количество людей в этом всем дурдоме, это не... Молодежь так не хочет, они не могут так уже, понимаете? Да. Але кожны можа ці не можа ў меру сваіх ці бацькоўскіх магчымасцяў. Пасля абмежавання да мінімуму права выбараў месца працы маладыя не пагрэбуюць карыстацца прывілеямі, якія дае прозвішча. Юлія Цельпук, Белсат.